У вянку з пралесак, у святлянай шаце, ходзе борам, лесам, полем сенажацяй. Сонцу ясна грэю, расплятае косы, раніцамі сее, як брыльянты, росы. Сцелецца травіцай, ветрыкам шапоча, коціцца крыніцай, рыбкаю плюскоча, весела міргае сошцы і баронцы, зернятка хавае в свежай баразёнцы. Вясна, вясна, вясна. Маладой дзяўчыне благасна усміхнецца, штось на вуха кіне, закалоце сэрцам. І ўсюды гэтак полем сенажацяй, у кароне з кветак, у святлянай шаце. Добры дзень. Я з'яўляюся кіраўніком валанцёрскіх атрадаў «Экамінчане» і «Экапатрыёты». Сёння я прыехала ў Вязанку на радзіму да славутага песняра Янкі Купалы. Хачу павіншаваць усіх прадстаўнікоў Беларусі са святам 1 мая, а таксама пажадаць ветэранам працы нашай краіны аптымізма і здароўя. Ад прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб ёй мне баюць казкі, сны, вясеннія праталіны. І лесу шэлест верасны, і ў поле дуб абпалены. Аб ёй мне будзе ўспамін на ліпе бусел клёкатам, і той стары амшалы тын, што лёг ля вёсак покатам, і тое нуднае ягнят, бляянне зоў на пастбішчы і крык вароніх грамад на могілкавым кладбішчы. І ў белы дзень, і ў чорную ноч я ўсцяж раблю агледзены, ці гэты скарб не збрыў дзе проч, ці трутнем быў не з'едзены. Нашу яго ў жывой душы, як вечны светыч полымя, што сярод цемры і глушы мне свеціць між вандоламі. Жыве з ім дума і сям'я, і сніць ім сны нязводныя. Завецца ж спадчына мая, усяго ж старонкай родная. Ад прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына, паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб ёй мне баюць казкі, сны, вясеннія праталіны. І лесу шэлест верасны, і ў полі дуб апалены. Завецца ж спадчына моя усяго старонкай роднаю. Я гляджу на зямлю і на неба гляжу, і ніяк не магу наглядзецца, бо любоў да прыроды ў сэрцы нашу, з ёй я здатны душою сагрэцца. Мне сяброўка рака, даспадобы лясы, і лугі я люблю ўсёй душою. Гараджанін даўно, Ды ў любыя часы я імкнуся бываць часта з ёю, бо прырода, як лекар, змягчае душу. І яна не бывае благою, зніме жорстасць і зніме з яе ўсю ржу. Жыць прыемна з такою душою. Хто сябруе з прыродай, знаходзіць спакой, бо прырода — натхнення крыніца. І няма ў свеце лепшай сілы такой, каб душой кожны мог адрадзіцца. Да нас у госці май прыходзіць і аглядае рубяжы, дзе пагранічнік наш не зводзіць вачэй з варожае мяжы. І вокам бача май празорным, жывём спакойна ля граніц, спакойна сеем збожжа, зёрны, спакойна п'ем ваду з крыніц. Зямлі, людзей і родных хат нікому не дамо ў палон, не апаганіць вораг кат шчаслівых, вольных нашых дзён.